У часе навагодніх прывітанняў 1918 года адзін з удзельнікаў вечарыны ўзяў чысты аркуш друкарскай паперы і напісаў словы «Няхай жыве вольная, непадзельная і незалежная Беларусь». Перадаў гэты аркуш іншым прысутным і кожны пакінуў свой подпіс. Больш за 70 асобаў, што святкавалі Новы год, распісаліся ў аркушы. Гэта быў першы ліст аб намеры стварыць беларускую незалежнасць. Эх, адшукаць бы цяпер гэты рарытэт, дзе ён знаходзіцца. З вами Павел Каралёў, і сёння я распавяду вам яшчэ пра адно месца сілы. Плошча Незалежнасці – слыннае месца. Тут большасць мінчукоў праходзіць штодня і наўрад ці здагадваюцца, якія слаўныя падзеі тут адбываліся. А як вы думаеце, якія мясціны найбольш вядомыя ў беларускім руху? Першая думка – Дом ураду. Тут прымалася дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце і здабывалася наша незалежнасць. Але побач было столькі важных месцаў сілы, што некалі можна паставіць дзесяткі памятных знакаў. Перш-наперш паблізу размяшчалася знакамітая беларуская хатка, бліжэй да сённяшняга педуніверсітэта. Своеасаблівы клуб, дзе ў сталоўцы таварыства дапамогі ахвяраў Першай сусветнай вайны штовечар збіраліся найвядомыя беларусы. Тэатральныя дзеячы Уладзіслаў Галубок і Усевалд Фальскі, пісьменнікі Альберт Паўловіч і Ядзвігін Ша, ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі, палітык і паэт Фабіян Шантар, пясняр Янка Купала, выдавец Александр Уласу, славуты лінгвіст Язэп Лёсік. Колькі дзеячаў там бывала? Мы знаходзімся ля дома, які зараз называюць беларускай хаткай. Насамрэч жа гэта не тая слынная пабудова, і размешчана яна была не ў раёне плошчы Незалежнасці, хаця і паблізу яе. Трэба сказаць, што ў гонар славутага доміка па Захараўскай яна і атрымала цяпер сваё найменне. У гэтым доме ў 1916-17 годах жыў Максім Богданович. І гасцяваў ён у знакамітага пісьменніка Змітрака Бядулі. Я сяджу на лавачцы, што носіць імя Аркадзя Смоліча, вядомага беларускага дзеяча, слыннага географа. Адзін з найлепшых сябраў Богдановича. Ён упершыню абвесціў, што сюды ў Менск едзе Максім. Ён жа сустракае яго па прыездзе і ўпершыню прыводзіць у беларускую хатку. І галоўнае, менавіта Аркадзь Смоліч па просьбе Максіма Богдановича упершыню прачытаў публічна ягоны верш «Пагоня». Уявіце, цішыня і слаба асветлены пакой. Смоліч прамаўляе: «Я маю прачытаць вам верш, новы твор». Аўтар прасіў не называць ягонае імя. Усе зачаравана слухаюць радкі, а пасля зрыў пытанняў. Хто гэта? Хто? Людзі паўскоквалі з месцаў. Гэта не бывала ў нашай, ды што ў нашай, у сусветнай літаратуры. Хто гэта? Хто напісаў? Просяць прачытаць верш яшчэ раз. Пасля пачынаюць гадаць, хто ж аўтар? Купала? Ці не? Ах, гэта Богданович! А той сарамліва сядзіць у той жа зале. Так беларусы пачулі упершыню радкі новага славутага верша. Трэба сказаць, што літаральна пад нашымі вокнамі Максім і ствараў свае шэдэўры. Дарэчы, Богданович меў выключную выгоду. Ён штодзень сталаваўся ў беларускай хатцы. Меў заўсёды гатовы сняданак, абед і вячэру. І калі вам, напрыклад, будзе сумна, то падчас абеду на плошчы Незалежнасці прыгадайце нашага Максіма. Думаю, у вас народзяцца геніяльныя думкі. А гарбату тут, дарэчы, лепш піць без цукару, так як піў яе Максім. А чаму? А пацікаўцеся, знайдзіце інфармацыю. Па сакрэце скажам, што ён стараўся сэканоміць і аддаць яго тым, каму больш патрэбна. Класік беларускай літаратуры пражыў толькі 25 год. Хворага на сухоты было вырашана адправіць у Ялту дзеля аздараўлення і адпачынку. Богданович запратэставаў, каб яго не праводзілі на вакзал. «Развітаемся тут, у беларускай хатцы», – казаў ён. «Мне будзе цяжка развітвацца з вамі пры натоўпе чужых людзей». Праводзілі яго са слязьмі на вачах. Гэтая мясцінка стала апошнім сяброўскім развітаннем з геніем беларускага слова. У мінулым выпуску мы распавялі пра вуліцу ягонага імя. Пераходзьце па спасылцы. Важнае месца сілы на плошчы Незалежнасці – гэта беларуская кнігарня, якая існавала ў 1918 годзе, акурат у час абвяшчэння БНР. Там же на другім паверсе была размешчана і газета «Вольная Беларусь». Сюды з розных куткоў краіны прыязджалі людзі, каб раздабыць беларускае друкаванае слова, рэдкае на той час.
Уявіце, што часопісы і кнігі вам прадае, а часам проста дораць сам Алесь Гарун, адна з ключавых асобаў у беларускім руху, рэвалюцыянер, паэт, а ягоныя радкі вершаваныя вы все памятаеце са школы. Ты мой брат, каго зваць беларусам, роднай мовы сваёй не цурайся, як не зрокся яе пад прымусам, так і вольны, цяпер не зракайся. Па ўспамінах беларуская кнігарня была ў доме акурат насупраць чырвонага касцёла. Цяпер жа прыгадаем гэты помнік архітэктуры. А менавіта тое, што ў сценах гэтай святыні ў 1988 годзе, тады дома кіно, стваралася арганізацыя «Мартыралог Беларусі» і быў заснаваны арганізацыйны камітэт БНФ. У доме побач з чырвоным касцёлам жыла Магдалена Радзівіл, якая фінансавала зборнік Богдановича «Вінок», газету «Наша Ніву» і нават Беларускую Народную Рэспубліку. Як мы з вамі ўпэўніліся, плошча Незалежнасці багатая на гістарычныя падзеі ў беларускім руху, але ёсць і перашкоды. Дагэтуль на дзіва вуліца тут называецца Савецкая, а метро плошча Леніна. Але ўсё ж не здарма гэты пляц названы ў гонар незалежнасці. Тут яна здабывалася і фармавалася. А ў 1918 годзе літаральна ў сотні крокаў адсюль і была абвешчана. Ну чым не месца сілы? Дзякуй вялікі за прагляд гэтага відэо. Лепшая падтрымка для нас, вашы падабайкі і каментары. Таксама перасылайце гэты сюжэт вашым сябрам. І, канешне, падпісвайцеся нагодна. Толькі ў сэрцы трывожным пачую за краіну радзімую жах. Спомню вострую браму святую і